Беларуснафта працягне рэалізацыю буйных праектаў у краінах Лацінскай Амерыкі. У апошні час акцэнт у рабоце беларусаў робіцца на Эквадор. Яшчэ адзін замежны праект – Заходняя Сібір і паўднёвыя рэгіёны Расіі. Пры гэтым прадпрыемства не плануе змяншаць аб'ёмы здабычы нафты і ў Беларусі. Наш корреспондент Евген Пабалавец прыняў удзел у прэс-туры «Беларуснафты» для беларускіх СМІ і гатовы падзяліцца падрабязнасцямі. Аб'ём здабычы нафты ў Беларусі на працягу апошніх 4 гадоў не змяншаецца. Кампанія штогод здабывае на палескіх радовішчах больш за 1,5 мільёна тон нафты. Захаванне гэтага ўзроўня здабычы – адна з галоўных мэтаў у рабоце «Беларуснафты» на бліжэйшыя гады. Гэта рэчыцкае найбуйнейшае і найстарэйшае радовішча ў Беларусі. І хоць зараз яно эксплуатуецца на 4-й апошняй стадыі, перспектывы па здабычы нафты ўсё роўна застаюцца. Нават пры існуючых тэхналогіях нафту тут можна здабываць як мінімум 30 гадоў, а з улікам новых тэхналогій увогуле 50. Гэтаму спрыяе рэсурсная база. Асобныя запасы выпрацоўваюцца, адначасова адкрываецца новыя. Удасканальваюцца тэхналогіі нафтаздабычы. Зараз яны дазваляюць эфектыўна здабываць вуглевадароды са свідравін, якія раней былі прызнаны нерэнтабельнымі. С каждым годом появляются все новые, новые реагенты, которые закачиваются в пласты, которые вытесняют нефть. Лучше происходит вытеснение нефти из пласта. За счет вот этого вот как бы увеличивается добыча. И это сейчас повсеместно применяется на всех месторождениях Беларуснефти. Также сейчас начали усиленно проводить гидроразрыв пласта, что тоже приводит к более полному извлечению нефти из пласта. Прымяненне новых тэхналогій на палескіх радовішчах дазваляе значна павышаць узровень работы беларускіх нафтавікоў па здабычы чорнага золата. У сваю чаргу пашыраецца экспарт паслуг. У планах «Беларуснафты» больш шырокамаштабнае развіццё блока свідравання ў Заходняй Сібіры. Задача не проста замацавацца на дзеючых пазіцыях, але і ў бліжэйшыя гады зрабіць істотны крок наперад у галоўным накірунку для нафтаздабываючых кампаній – будаванне новых свідравін. Мы стремімся работаць в Расіі ва ўсіх сегментах нефтянога рынка, это і добыча и сервис. И кроме того, мы сервис выполняем не только на территории Российской Федерации за счет или с помощью дочернего предприятия, но и за счет тех структурных подразделений, которые находятся в Республике Беларусь, но в нужный момент со своими мощностями, специалистами, рабочими готовы прибыть для выполнения работы услуг на территории Российской Федерации. Еще один из накерунков – Эквадор. В этой стране специалисты «Беларуснафты» реализуют буйный проект по геологоведце. Говорка идет про сейсмичную сдым 3D на трох блоках площадь 2000 квадратных километров. Летась был завершен аналогичный проект на крыху меньшей площади. За эту работу «Беларуснафта» отримала международную узнагороду «Лепший сейсмичный проект в Латинской Америке». Замежные проекты по сейсмовыведце выгодны для «Беларуснафты» и у значной ступени являются вызначальными в выполнении компании заданий по экспорте послуг. Их объем не изменшился в опошние годы, не глядя на истотное падение цен на нафту. Евген Пабалавец, Сергей Лукашук, телерадокомпания «Гомель».